Всім привітання. Ми сьогодні так само в лісі. Ось. Вчора цілий день був в лісі і не пошанцевало. Ніц. А сьогодні нам так вон. По парті. Уже, по правді сказати, йшов до машини, думав переїжджати в друге місце. І тут ось вам. Ось такі ось. Рожок лежить. Такі не вельми маленькі. О, такі. Мокрий такий. Весь шов дощ. Ну, кілограму два буде. Даже більше. Ось таке. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Побачите, яка грязь. Недзе качаўся ў гразі. Ці можа спрабаваў скінуць яго. Не ведаю. І ось такі прыгажончык. О. Такі на 6 астросточкаў. Надвор'е сёння такое дваякае. То ідзе дождж. Побачите, якая рука ад яго, які ён весь у гразі. Бачна, што цёр аб дрэвы моцна. Такая кара. Ужо пра надвор'е, што доўгі час ішоў дождж. Зусім дрэннае было. Але нармальна. Можна хадзіць. Уже думаў, цэлы дзень будзе ён ісці. Але не скончился. Вот такие вот справы. Ну что, идем.